Удача у двойным формаце. Самое цікавае ў 40-вым туры гульні «Удача ў продажу» ад Еўраопта – магчымасць атрымаць імгненны прыз. Сутнасць гульні простая. Вам трэба набыць тавар удачы. Знайсці яго можна, арыентуючыся на спецыяльныя этыкеткі. Шакалад, чай, кансерваваныя прадукты, алей, бытавыя тавары. Прадукты патрэбныя і папулярныя. Пры гэтым агульная сума вашай пакупкі павінна быць больш за 10 рублёў. За кожны чэк з 12 па 25 жніўня вы атрымліваеце ў касіра спецыяльную скрэч-карту. Картку з заходным пластом, які можна стерці непосредственно на кассе. Чем больше сумма, тем больше чеков и скретч-карт вы отрымаете. Акция очень интересная, очень хороший стимул прийти в магазин и для детей развлечения. Удача штука капризная. Сегодня нам не повезло, но мы верим. Мы надеемся, что нам обязательно повезет. Купляйте тое, што вам трэба ў Еўраопце, атрымлівайце скрэч-карты і забірайце свае падарункі. Грашовы прыз 10 або 100 рублёў, шакалад, какава. Нечаканая удача парадуе кожнага. Абавязкова для выканання пункт правілаў выкарыстання дысконтнай карты Е+. Юлія Кажамякіна – частая пакупніца крамы Еўраопт. Сёння выйграла шакаладку ў розыгрышы моментальных прызоў. Атрымалася цікавае супадзенне. Гэты прыз яна атрымала дзякуючы менавіта шакаладцы, якая ўваходзіла ў спіс тавараў удачы. Я рада, что я выиграла хоть что-то. Очень приятно, что начались такие розыгрыши, какие-то минимальные, что можно на месте выиграть. Из 7 штук выиграла шоколадку одну. Хотелось бы квартиру, машину. Я хочу также участвовать в основном розыгрыше. Я зарегистрирована и надеюсь на удачу. Гэта моманты амаль дзіцячай радасці і азарту, бо ніколі не ведаеш, дзе тебе будзе чакаць удача. Пасля таго, як вы даведаліся, што атрымалі імгненны прыз, запаўняйце інфармацыю на адваротным баку скрэч-карты і перадавайце яе работнікам інфацэнтра Еўраопт або касіру. Галоўнае, што падобныя сюрпрызы можна выйграваць кожны дзень. Усё залежыць ад вашага шансавання. Мы сегодня выиграли кофе. Мы, как обычно, пошли и выиграли. Выиграли этот кофе благодаря крабовым палочкам. Цікава, што адзін і той жа чэк на суму 10 рублёў можа зрабіць вас шчасліўчыкам двойчы. Акрамя скрэч-карт вы таксама атрымліваеце і гульнявыя коды, якія прымуць удзел 26 жніўня ў розыгрышы галоўных прызоў, 20-й кватэры ў Мінску, 3 аўтамабілей і вялікіх грашовых прызоў. Дзякуючы пакупкам у Еўраопце іх уладальнікам можа стаць кожны.